нарадзіўся. Хрыстос, Хрыстос нарадзіўся, Божым святлом грэшны свет азарыўся. Чаму ж і зорка ззяе так дзіўна, прад каралямі свеціць няспынна? Хрыстос, Хрыстос нарадзіўся, Божым святлом грэшны свет азарыўся. Хрыстос, Хрыстос нарадзіўся, Божым святлом грэшны свет азарыўся. Чаму ж сягоння ночка аднее, і як ад сонца неба яснее? Хрыстос, Хрыстос нарадзіўся, Божым святлом грэшны свет азарыўся. Хрыстос, Хрыстос нарадзіўся, Божым святлом грэшны свет азарыўся. Чаму ж сягоння з неба анёлы верны збіраюць гімнам вясёлым? Хрыстос, Хрыстос нарадзіўся, Божым святлом грэшны свет азарыўся. Хрыстос, Хрыстос нарадзіўся, Божым святлом грэшны свет азарыўся. Чаму сягоння людзі спяваюць, дары прыносяць, Бога слаўляюць? Хрыстос, Хрыстос нарадзіўся, Божым святлом грэшны свет азарыўся. Хрыстос, Хрыстос нарадзіўся, Божым святлом грэшны свет азарыўся. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Гэту святую Імшу спраўую ва ўсіх інтэнцыях, якія мы прадставілі Божай міласэрнасці. Для жывых просім аб ласцы навяртання, здароўя, Божым благаслаўленню, выйсця з розных залежнасцяў сучаснага свету, а для памерлых радасці жыцця вечнага ў валадарстве з уваскрослым Панам. Сёння ў касцёле ўспамінаем святога Францішка Сальскага, які з'яўляецца апекуном медыяў, czyli тэлебачання, сацсеткаў і розных рэчаў. Просім, каб праз яго заступніцтва мы, нашыя дзеці, унукі, умелі мудра карыстацца тых дабротаў, якія нам дае інтэрнэт альбо сацсеткі, каб яны не загубілі нас, але дапамаглі нам у здабыванні неба, святасці, да якой мы ўсе пакліканыя. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты па Тваёй волі для збаўлення душаў святы Францішак, Сальскі біскуп, стаў усім для ўсіх. Просім Цябе, навучы нас па яго прыкладу служыць бліжнім, каб у іх было адчуванне Тваёй айцоўскай любові. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне паслання да Габрэяў. Браты, цяпер жа Ён атрымаў настолькі вышэйшае служэнне, наколькі стаў пасрэднікам лепшага запавету, заснаванага на лепшых абяцаннях. Калі б першы запавет быў беззаганны, не шукалі б месца для другога. Бо як дакорам гаворыцца: «Вось надыходзяць дні, кажа Пан, і я ўстанаўлю з домам Ізраэля і домам Юды новы запавет. Не такі запавет, які ўстанавіў я з айцамі іхнімі ў дзень, калі ўзяў іх за руку, каб вывесці іх з егіпецкай зямлі, таму што яны не вытрывалі ў маім запавеце, і я перастаў клапаціцца пра іх, кажа Пан. Вось той запавет, які заключу з домам Ізраэля пасля гэтых дзён, кажа Пан. Я ўкладу законы мае ў розум іхні, і на сэрцах іхніх напішу іх, і буду для іх Богам, і яны будуць для мяне народам. І ніхто больш не будзе вучыць бліжняга свайго, і ніхто свайго брата, кажучы: „Пазнай Пана, таму што ўсе яны, ад малога да вялікага, будуць ведаць мяне. Таму што буду міласцівы да несправядлівасцяў іхніх, і больш не буду ўспамінаць іхніх грахоў». Кажучы пра новы запавет, ён абвяшчае састарэлым першы, а тое, што становіцца даўнім і старое, блізкае да знішчэння. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Пакажы нам, Пане, сваю міласэрнасць і дай нам сваё збаўленне. Сапраўды, Яго збаўленне блізкае для тых, хто баіцца Яго. І слава Божая будзе жыць на нашай зямлі. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Справядлівасць і спакой пацалуюцца. Вернасць вырасце з зямлі, а справядлівасць будзе пазіраць з нябёсаў. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Пан адорыць нас шчасцем, а зямля наша дасць свой плён. Справядлівасць пойдзе перад ім і паставіць на шлях крокі свае. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, час Езус узышоў на гару і паклікаў да сябе тых, хто сам хацеў. І яны прыйшлі да яго. І выбраў 12, якіх назваў апосталамі, каб яны былі з ім, каб паслаць іх прапаведаваць, і каб яны мелі ўладу выганяць злых духаў. Выбраў ён 12: Сымона, якому даў імя Пётр, Якуба, сына Зебядзея, і Яна, брата Якуба, і даў ім імёна Боанэргес, што азначае «сыны грому», і Андрэя, і Філіпа, і Барталамея, і Матвея, і Тамаша, і Якуба, сына Альфея, і Тадэвуша, Сымона Кананіта, і Юду Іскарыёта, які і выдаў яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Пасланне да габрэяў, пра якое мы цяпер разважаем, прачыталі. Цяпер жа ён атрымаў настолькі вышэйшае служэнне, наколькі стаў пасрэднікам лепшага запавету, заснаванага на лепшых абяцаннях. Вось ёсць запавет, гаворка ідзе вядома пра каго, пра Езуса Хрыста, які прыйшоў, каб не зламаць, але удасканаліць запавет, чылі капнуць туды адрабінку любові, прыклад якой будзе даваць Езус Хрыстос, ідучы праз сваё жыццё. І ў гэтым, браты і сёстры, праяўляецца тое, што мы заспявалі: міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. І во втором куплеце пасля рэфрэну мы праспявалі: міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам, справядлівасць і спакой пацалуюцца. І напісана: вернасць вырасце з зямлі, а справядлівасць будзе пазіраць з небёсаў. Гэта і ёсць наш прынцып жыцця. Нам трэба быць вернымі, бо вернасць вырастае з зямлі. Вернымі прынятаму хросту, вернымі прынятым абяцанням падчас хросту, якія мы складалі, альбо за нас складалі нашыя бацькі, але мы штогод гэтыя абяцанні хросту панаўляем, і то неаднакротна, ў асаблівы спосаб. Ён мае свой вымер, гэта абяцанне, калі мы тут святкуем пасхальныя святы, Вялікую суботу, адбываецца асвячэнне вады, і ўсе тады мы нашыя абяцанні уже ў дарослым веку абнаўляем, каб быць свядомымі таго, што вынікае з хросту, каб мы былі сапраўднымі вернымі людзьмі. Гэта і ёсць аўтар псальму гаворыць дакладна, што вернасць вырасце з зямлі, чылі з нас, людзей, которые мы не будзем паддавацца, але будзем трымаць верна пры Пану Богу, мимо таго, што свет нам будзе гаварыць інакш. Сёння так злажылася, што мы ўспамінаем святого Францішка Сальскага, які з'яўляецца апекуном пераказу, новасцей, медыяў, інтэрнэту, усё, што ў сучасным свеце вельмі лёгка парывае сучасных людзей. І трэба сказаць, што быць верным, гэта азначае не падманваць, а прыносіць сапраўдную інфармацыю. Не настаўляць людзей чалавека проці чалавека, не настаўляць народ проці народа, але каб гэтыя медыа яны ядналі. Калісьці Езус Хрыстос хадзіў і яднаў, хацеў з'яднаць усіх. І сёння свет мае штосьці большае, бо не трэба хадзіць. Можна тутака, не ведаю, штосьці напісаць, з другого кранцу зямлі прачытаюць. Альбо наіграць якісьці фільмік і пусціць, не ведаю, на Ютуба, на Інстаграме і так далей, і так далей. Можна было тутака вымяняць шмат розных цікавых рэчаў. А мы вельмі часта ведаем, што гэтыя сеці, якія яны ёсць, яны дзесь з'яўляюцца зладзеямі часу. І замест таго, каб развівацца, можна было знайсці якісь добрыя пажыточныя канферэнцыі, казання, артыкулы. Там мы часамі нас час крадзе, ведаеце самі што. Кароткія метражныя фільмы, можа, часамі смешныя, часамі якісь дурныя, часамі нас атупляюць вельмі часта. І ў гэтым сёння мы спявалі, што маюць сустрэцца міласэрнасць і вернасць. Бо гэтай вернасцю і міласэрнасцю таксама вынікае якая справядлівасць ёсць Божая. Бо справядлівасць пазірае зверху. Каб. Усё гэта, што мы ў сучасным свеце маем, каб яно дзесьці не заглушала нас, а каб мы маглі развівацца. І чыталі мы, каб першы запавет быў беззаганны, не шукалі бы месца для другога. Czyli першы запавет, пра які гаворыць аўтар лісту, ён быў зламаны, неправильный. И поэтому нашелся другі запавет, які меў пералажыць на запавет. Czyli гэтыя наказы, заказы Пана, это і быў запавет Божы. То ён быў дадзены Майсею. Тут пра гэта аўтар гаворыць. Майсей атрымаў першы запавет. І ён потом быў разбудованы, на якім і разбудавалі наказы і заказы, якіх трымаліся вельмі моцна юдэі. Памятаем. А новы запавет — гэта лепшы запавет, які не толькі што наказвае і заказвае, але паказвае, чым ёсць сапраўдная любоў. Памятаем гэтыя дзве запаведзі, найважнейшыя запаведзі, пра якія будзе гаварыць Езус Хрыстос, пра якія будуць найважнейшыя запаведзі. Любі бліжняга свайго, як самога сябе, і Пана Бога усім сэрцам, усёй душой і так далее, і так далее. І бліжняга, як Пана Бога таксама. Это і ёсць самае настоящее, сапраўднае абяцанне. Просім падчас сённяшняй святой мшы, каб соцсетки, медиа не падманвалі нас, не ўлівалі ненависть у наше сэрца, але паказвалі праўду і хацелі і ядналі чалавека з чалавекам, каб брат быў братам і сястра сястрой, а не непрыяцелямі адзін для аднаго. Каб мы умелі таксама мудра, дзякуючы заступніцтву Францішка Сальскага, карыстацца з розных рэчаў, якія нам дае сучасны свет, каб мы умелі выбіраць, як ён стаўся усім для ўсіх. Усім для ўсіх, мы сёння прачыталі, каб мы таксама былі усім для ўсіх, каб мы умелі дзяліцца сваім жыццём не тым, што дрэннае, але тым, што добрае ў нас. Праз заступніцтва святога Францішка Сальскага, касцёла, каталіцкай прэсы і пісьменніцтва ўзнесём нашыя малітвы да ўсемагутнага Бога. Молімся за святога Айца, каб з апостальскім запалам ён абвяшчаў свету Евангелле. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны клапаціліся пра сваё духоўнае развіццё праз чытанне рэлігійнай літаратуры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за журналістаў, каб іх веды і праца служылі распаўсюджванню і ўсталяванню спакою ў свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за творчую інтэлігенцыю, каб яна, як святы Францішак Сальскі, кіравалася ў сваім жыцці любоўю і прабачэннем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб з Эўхарыстыі мы чэрпалі сілы для ахвярнага служэння бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прадстаўляем Божай міласэрнасці, каб добры міласэрны Бог выслухаў нашыя просьбы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай малітвы і праз заступніцтва святога Францішка ўчыні, каб мы сваім жыццём сведчылі аб Тваёй праўдзе і любові праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 165. Голас ангельскі пастухам сказаў: Бог нарадзіўся, людзям радасць даў. Чым хутчэй усе мы бягайце і ў Бэтлеем спяшайце, Збаўцу прывітаць. У стайні дзіцятка ў жолабе ляжыць, і нова зорка ў небе зіхаціць. Бога шчыра шанавалі і вітаючы спявалі з радасцю яны. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць вам і ўсяму Касцёлу святому. Божа наш Ойча, мы складаем Табе ахвяру збаўлення, праз яе дзеянне запалі ў нашых сэрцах агонь Святога Духа, які гарэў і напаўняў дабрынёю душу святога Францішка, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, у святых, якія прысвяцілі сябе Хрысту, дзеля нябеснага валадарства, мы праслаўляем Твой цудоўны провід. Ты заклікаеш слабага чалавека да першапачатковай святасці і дазваляеш спазнаць дары, якія нам дасі ў будучым свеце. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Пане Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. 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 Прыйдзіце да ясел Якобавых. Цела Хрыста. Нарадзіўся за усіх Цела Хрыста. Прыйдзіце, пакланіцеся. Цела Хрыста. Прыйдзіце, пакланіцеся. Цела Хрыста. Прыйдзіце, пакланіцеся Госпаду. Цела Хрыста. Бог наш Бог, Цела Хрыста. як свят. Кланяйцеся Госпаду. Молімся. Усемагутны Божа, праз прыняты намі сакрамант учыні, каб мы на зямлі наследавалі любоў і пакору святога Францішка і разам з ім дасягнулі вечнай славы ў небе. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Найсвяцейшая Хосція, яві нас нябесны Брат. Прыгожасць Сына Божая, успадчы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Навенна перад успамінам благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, дзень чацвёрты. В інтэнцыях новых святых пакліканнях за службу святарскай, законнай і місійнай. Усемагутны, вечны Божа, які ўчыніў людзей прыладаю Тваёй бясконцай дабрыні, з пакораю Цябе просім аб кананізацыі слугі Твайго, благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, святара ў яго клопаце аб збаўленні бліжніх, асабліва пакінутых дзяцей. Праз яго заступніцтва адары нас ласкаю, аб якой мы не вартыя цяпер у цішыні сэрца просім. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Святая Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас. Святы Арханёле Міхале. Маліся за нас. Святы Анёле Ахоўніку. Маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч. Маліся за нас. Заснавальнік міхаліцкіх супольнасцяў. Маліся за нас. Сапраўдны шанавальнік анёлаў і святых. Маліся за нас. Узор святасці і самаадданасці. Маліся за нас. Перліна пакоры. Маліся за нас. Прыхільнік малітвы. Маліся за нас. Шанавальнік Эўхарыстыі. Маліся за нас. Адданы беззаганнай Маці. Маліся за нас. Апостал дабрыні. Маліся за нас. Прапаведнік міласэрнасці. Маліся за нас. Прыклад сціпласці і працы. Маліся за нас. Узор цярплівасці. Маліся за нас. Выхавацель дзяцей і моладзі. Маліся за нас. Суцяшальнік пагарджаных. Маліся за нас. Пастыр самотных. Маліся за нас. Заклапочаны справамі Айчыны. Маліся за нас. Каб мы ўзрасталі ў веры, надзеі і любові. Маліся за нас. Каб мы змагаліся за збаўленне душаў у бяскроўным баі. Маліся за нас. Каб мы ўмелі прыносіць сябе ў ахвяру. Маліся за нас. Каб мы перамагалі асабістыя, нацыянальныя і грамадскія заганы і залежнасці. Маліся за нас. Каб мы ўдасканальваліся ў цноце пакоры і паслухмянасці. Маліся за нас. Каб мы вызначаліся чуласцю сэрца. Маліся за нас. Каб мы баранілі самасвядомасці нашага народа. Маліся за нас. Каб мы былі верныя Богу і Касцёлу. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Благаслаўлёны Браніслаў прысвяціў усё жыццё служэнню дзецям і заслужыў вянец хвалы і вышыня ў неба. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, Ты дазваляеш людзям быць прыладаю Тваёй невычарпальнай дабрыні. Учыні, каб па прыкладзе благаслаўлёнага Браніслава мы верна Табе служылі і ўсім сэрцам былі адданыя справе збаўлення людскіх душаў. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Будзь праслаўлены, усемагутны Божа, за дар абрання благаслаўлёнага Браніслава Ванкевіча. Праз яго Ты паказаў нам шляхі Тваіх прагненняў да кожнага з нас, асабліва вялікую любоў да кожнага чалавека. Дазволь нам, Божа, што звернемся да Цябе словамі, якімі маліўся благаслаўлёны. Дзякуй Табе, Ойча Бог усемагутны, што дзеля мяне Сына Свайго Адзінароднага спаслаў на зямлю, які цярпеў за мяне такія цяжкія мукі, і каб для Цябе маліўся за мяне. Амэн. Молімся ў інтэнцыі святароў, братоў і сясцёр супольнасці святога Арханёла Міхала, каб былі верныя духоўнай ідэі свайго заснавальніка. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, Барані нас, Божа, ад раптоўнай неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Памолімся таксама за ўсіх нашых блізкіх, аб расторопным карыстанні з медыяў, за ўсіх, хто можа ўзалежніўся ад тэлебачання, ад серыялаў, ад гульняў камп'ютарных, ад соцсетак, просячы для іх аб Божай міласэрнасці, каб, дзякуючы ласцы Пана Бога, маглі выйсці з клопатаў сучаснага свету і час, які дзесьці там крадзецца праз розныя рэчы, маглі прысвяціць памнажэнню большай любові, пазнання сябе, сваіх блізкіх, але таксама істотным развоі інтэлектуальным, духоўным і фізычным. Аб чым і гаварыў благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу снуюць па свеце. Амэн. Таямніцу сакрамэнта освяяй Шчыра траціць моц, здароўе, права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, свято веры прынясем, Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся для нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Заўсёды пахвалёны. З іменамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны. Прымі нас.